першы ўспамін ад вёскі Пагошча існуе з 1528 года. Назва занесена ў документы аб перадачы зямель вялікім князем Жыгізмондам II Старым у валоданне Гледкавіча. Затым, у 1600 годзе вёска Пагошча была набыта панамі Агінскімі. Михаил Агінскі у 1790 годзе фундуе капліцу, існаванне якой аблегчыла пагашчанскім жыхарам выконванне рэлігійных абавязкаў, бо найбліжэйшыя касцёлы былі Попсаўскі, Далёкскі і Браслаўскі, амаль за 10 кіламетраў. Але капліца і маёнтак былі разбураныя і панішчаныя ў выніку напалеонаўскіх войнаў у 1812 годзе. У царскія гады Пагошча перастала быць рэлігійным цэнтрам парафіі. У 1903 годзе тут налічвалось усяго 25 чалавек, у 1931 – 15. У той жа час у Ёдлавічах налічвалось адпаведна 398 і 293 асобы, большасць з якіх былі католікі. Пагошча ўваходзіла ў склад Обсаўскай парафіі. Пагашчанскія парафіяне актыўна ўдзельнічалі ў рэлігійным жыцці парафіі, пакуль не зачыніўся Обсаўскі касцёл. У 1949 годзе ксяндза Казіміжа Тамковіча улады перавялі ў Слабодку, а ў 1961 годзе з парафіі Слабодскай у Ваўкалатні. І з таго часу вернікі з Ёдлавічаў, Дамашоў, Мядынак, Марцыбаліны, Крукоўшчыны і Кансталіны схаваліся пад крылом Браслаўскай парафіі. У часы кіравання ЦК КПСС выезд ксяндза з Браслава быў немагчымы. У 1990 годзе ксёндз-біскуп Тадеуш Кондрусевич накіроўвае ў нашу старану ксяндза Кшыштафа Мянкіна. З таго моманту у парафіі пачынаецца актыўнае рэлігійнае жыццё. Катэхізацыяй займаліся сёстры-служэнкі Езуса Эўхарыстыі з Браслава. І ў тым жа годзе да першай святой камуніі прыступіла 20 дзетак. Пад кіраўніцтвам сясцёр Дымбіцкіх у 1993 годзе да першай святой камуніі прыступіла 18 дзетак, у 1995 годзе 32. У гэтым жа годзе, у пачатку марта, на Вялікдзень у вёсцы Пагошча была адпраўлена першая святая імша, якую служыў ксёндз Стэфан Пракурат. Ён стаў ініцыятарам стварэння пагашчанскай парафіі. У 1990 годзе тут налічвалася 510 католікаў. На тэрыторыі парафіі знаходзяцца могілкі, якія размешчаны на беразе возера ў Варнелі. У 1997 годзе быў распрацаваны і зацверджаны праект касцёлу, і ў хуткім часе у яго падмурак заклалі першы камень. У снежні 2000 года з мясцовага клуба парафіяне пачалі пераходзіць у пабудаваны касцёл. За зіму палажылі падлогу. Мясцовым майстром Мар'янам Яроцкім Слабодкі быў зроблены алтар. Ксёндз Кшыштаф Мянкіна прывёз стацыі санктуарыя Гвадалупа. Усе разам сабраліся на збор. І як вынік, 8 красавіка 2001 года у касцёле Божьей милосердности была отправлена першая святая імша. С 2002 года у нашей парафии служил ксёндз Эдвард Храмович. У тым жа годзе пачалі будаваць агароджу. У 2003 браму і гроб. Дзякуючы мясцовым вернікам і праўленню СПК Маяк Браслаўскі, якія ўдзельнічалі ва ўсіх зборах і будоўлі. На сённяшні дзень наша парафія налічвае 515 парафіян, 164 сям'і, а ўзначальвае яе з 2015 года наш цудоўны ксёндз Славамір.